Больш за 100 школьнікаў з Беларусі і Польшчы з'ехаліся ў Пінскі район, каб не толькі адпачыць, паправіць стан здароўя, а і набыць карысныя веды, абмяняцца вопытам. Міжнародны дзіцячы лагер пад назвай «Бяспека» адкрыўся на базе дзіцячага аздараўленчага лагера «Світанак». Ён стаў першым і пакуль адзіным у Брэсцкай вобласці праектам міжнароднага тэматычнага супрацоўніцтва. Когда мы подошли к реализации именно этого проекта, основной задачей было найти коллег, которые могли бы подключиться в Польской республике. Сегодня, как я уже говорил, это первая ласточка, это первый шаг на пути реализации международного сотрудничества по организации такого рода смен. Ініцыятарамі стварэння беларуска-польскага летніка з'яўляецца ўпраўленне па адукацыі брэсцкага аблвыканкама і грамадскае аб'яднанне «Добраахвотныя пажарныя». Па словах яго кіраўніка, ідэя, якую сёння практычна падтрымлівае шэраг зацікаўленых арганізацый і устаноў, з'явілася некалькі гадоў таму. Важно то, что мы представляем собой общественную организацию и привезли сюда представителей общественных организаций, добровольных. Потому что в Польше тоже есть государственная служба, которая объединяет 30 тысяч человек. И есть добровольцы, которые объединяют почти 700 тысяч человек. Прыклад беларуска-польскага адукацыйнага супрацоўніцтва для Брэшчыны і асабліва для абласнога цэнтра не новы. Але тое, што польскі бок прыняў запрашэнне да ўдзелу ў міжнароднай лагернай змене на тэрыторыі Беларусі, стала іх першым вопытам. Chcielibyśmy nawiązać współpracę. Перш за ўсё тут нас цікавіць абмен вопытам і агульнымі праблемамі, а таксама шляхі іх вырашэння. Нам ёсць што расказаць. Удзельнікі нашай добраахвотнай пажарнай каманды наведваюць школы і вучаць дзяцей правілам выратавання. Акрамя таго, у нас ёсць магчымасць адвучыцца і ўжо ў 18 гадоў здаць экзамен на званне выратавальніка. Міжнародная лагерная змена працягнецца 18 дзён. Разам з традыцыйнымі для летніка мерапрыемствамі для школьнікаў будуць арганізаваны практыкумы з супрацоўнікамі мясцовага аддзела па надзвычайных сітуацыях. У планах таксама заняткі з выратавальнікамі на вадзе і супрацоўнікамі пінскага лясгаса. Арганізатары спадзяюцца, што праект стане пастаянным і ўжо ў наступным годзе да яго змогуць далучыцца не толькі палякі. Тацяна Будгусаім, Анастасія Цыкун, Александр Дзяршэнка, тэлерадыёкампанія «Брэст».